Яго удзельнікамі сталі каля 500 студэнтаў і навукоўцаў з 18 краін свету. Ініцыятар праекта – Савет маладых навукоўцаў універсітэта. Галоўная мэта – даць магчымасць маладым даследчыкам не толькі прадставіць свае навуковыя распрацоўкі, але і пазнаёміцца з традыцыямі і культурай розных краін. Форум направлен именно на то, чтобы молодежь друг друга узнала побольше. А раз молодежь узнает друг друга побольше, значит и страны сблизятся все плотнее друг с другом и найдут общие вопросы для взаимодействия. Мы растем количеством стран, количеством культур. Здесь же сегодня не только политех, здесь сегодня и другие вузы, у которых обучаются иностранные студенты. Асаблівую цікавасць да форуму праявілі ўдзельнікі з Йеменскай рэспублікі. Больш за 100 студэнтаў і даследчыкаў. Прадстаўнікі пасольства гэтай краіны ў Расійскай Федэрацыі прыбылі, каб падкрэсліць важнасць умацавання навуковых і культурных сувязяў. Мы хотели участвовать и поддерживать наших студентов, которые учатся в Беларуси в основном, и особенно тоже в Гомеле. Здесь мы хотели так укреплять сотрудничество между двумя вот этими странами, Йеменом и Беларусью, в лице посольства Йемена в России. Самая яскравая частка форуму – демонстрация национальных костюмов, культурных и кулинарных традиций. У нас сегодня будет выступление, белорусские танцы, белорусские песни и арабские танцы, арабские песни тоже будут. У нас еще будет дегустация. Сегодня белорусов будут попробовать, как у нас выглядит арабских еды. Будет интересно для белорусов, потому что такие еды белорусов может первый раз увидеть. На 27 сакавіка запланавана навукова-тэхнічная канферэнцыя, дзе маладыя навукоўцы прадставяць даклады, дыяпазон тэм шырокі, ад гісторыі да тэхналагічных распрацовак.